Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і наш стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Сёння ўвечары пройдзе прэзентацыя фільма, якую доктар гістарычных навук Алесь Малянчук падрыхтаваў да друку. Называецца кніга «За першымі саветамі. Польска-беларускае памежжа 39-41 гадоў у вусных успамінах жыхароў Беларусі». Вось пра гэтую кнігу, пра тое, чаму варта было выдаваць яе менавіта зараз, але і не толькі пра гэта мы сёння пагаворым з маім госцем Алесем Смалярчуком. Добрый дзень, спадар Алесь. Добрый дзень. Вы выбачайце, я, конечно, запрашаў вас менавіта вот з нагоды прэзентацыі сённяшняй вашай кнігі, але жыццё такое, яна падкідвае розныя тэмы, якія было б варта абмеркаваць, асабліва з улікам таго, што не часта мне ў рукі трапляе сапраўдны доктар гістарычных навук, якога можна вось так вот дапытаць на гістарычныя тэмы. Таму давайте, можа, спачатку ўсё ж такі пра кнігу. Чаму менавіта зараз? Вот у гэты перыяд кніга выйшла крыху раней, там колькі месяцаў таму, але вот чаму менавіта зараз адбываецца і прэзентацыя, і чаму вот сёлета было важна выдаць гэтую кнігу? Кніга выйшла не так даўно, кніга выйшла хіба з месяц таму, а папросту не было магчымасці. Тут такая восень вельмі насычаная на розныя справы навуковыя, грамадскія справы, і не было іншай магчымасці. А дзякуючы гістарычнай майстэрні Ірыне Кашталян ёсць магчымасць у Мінску зрабіць прэзентацыю. Заўтра, дарэчы, будзе прэзентацыя ў гародні гэтай кнігі. Мы гаворым зараз вот пра прэзентацыю, але чаму вот сёлета, у гэтым годзе, 2019 было важна выдаць гэтую кнігу вусных успамінаў, таму што сабраныя гэтыя успаміны вусныя былі колькі гадоў таму? Так бывае, што вельмі часта юбілеі падштурхоўваюць даследчыкаў, гісторыкаў да нейкіх спецыяльных адмысловых працаў. Таксама і гэты год, 80-годдзе, восень 39-го года, так званага ўз'яднання Беларусі падштурхнула да гэтай працы. А сапраўды гэтыя вусныя ўспаміны збіраліся вельмі даўно. Збіраліся там, у меня ёсць яшчэ, я выкарыстаў успаміны, якія запісваю яшчэ ў 2001 годзе. Такая падборка. Юбілей падштурхнуў, і тое, што гэта тэма, яна застаецца такой тэмай, якая да канца ў Беларусі не асэнсавана і не прагаворана яшчэ, таму што з аднаго боку гэта такое календарнае свята ў нас. А з календарнае свята, як гадоў 15, папросту ніяк дзяржава не азначаецца. Дзяржава его цалкам ігнаруе. Сярод грамадства ідзе пэўная дыскусія, як гэта ўсё ацэньваць. Савецкая акупацыя, вызваленне Беларусі, ўз'яднанне Беларусі. І хацела зрабіць нейкую працу, якая проста дазволіла сказаць пра гэтую падзею вуснамі тых, хто быў сведкам гэтай падзеі. Там менавіта ў кніжцы гавораць пра 39 год, пра восень 39 года і пра першыя перамены, то есть пра жыццё за першымі саветамі, як людзі гэта называюць, гавораць тыя людзі, хто ўсё гэта перажыў. Дарэчы, вось мы кажам пра вялікую важнасць падзей 1918 года. Года, калі была створаная Беларуская народная рэспубліка. Але вот падзеі 39-го года, калі, вот як вы сказалі, там у двукосі з'яднання двух беларусяў, гэта важная падзея, на ваш погляд? Безумоўна, важная. Важная з якого пункту гледжання? Важная з розных пунктаў гледжання, і важная калі глядзець на нашу гісторыю з пазіцыі такой нацыянальнай дзяржаўнасці. Гісторыя дзяржаўнасці — гэта, безумоўна, такая пазітыўная падзея, бо ўсё ж такі раз'яднаная беларуская зямля, раз'яднаная ў 20-21 годзе пасля таго рыжскага міру, уз'ядналася, але гаворыш гэта, адразу хочаш сказаць але як гэта адбылося, якім чынам адбылося? Мы ведаем, адбылося ў выніку пакта Молотаў-Ріббентроп, дакладней Сталін-Гітлер, які развязаў другую сусветную вайну, якая ўсім сваім цяжарам набрушылася на тых самых беларусаў, якія ўз'ядналіся. Я яшчэ гавару так званы ўз'яднаны, таму што насамрэч у 39 годзе ўз'яднання такого фактычнага не адбылося. Адбылася фармальна ўз'яднанне. Прагаласавала там Верховная Рада БССР, СССР, далучылі гэтыя землі да БССР, але ўвесь час да 41 года захоўвалася старая мяжа. І так не проста было трапіць з гародні ў Мінск ці з Мінску, напрыклад, у Берасці ў тыя часы. Трэба было афармляць спецыяльныя дакументы. Вот я колькі разоў размаўляў з вашым
калегам, гісторыкам Ігорам Марзалюком, які кажа, што вот не было б 39-го года і гэтага ўз'яднання, не было б, магчыма, і Беларусі ў сённяшнім яе выглядзе. Ну, гэта вельмі важная падзея з пункту гледжання дзяржаўнасці. Вот з пункту гледжання дзяржаўнасці сапраўды важная падзея. Безумоўна. Я гэта не адмаўляю. Ну, просто тут немагчыма просто сказаць, што гэта важная падзея з пункту погляду дзяржаўнасці і паставіць на гэтым кропку. Таму што тыя людзі, для якіх прыход першых саветаў і гэта ўз'яднанне стала папросту трагедыяй, жыццёвай трагедыяй, ну, вот можна шмат лічбаў называць, колькі было арыштавана, колькі было дэпартавана, і ну, гэта самае галоўнае, што пачалася проста сусветная вайна. Вайна, якая была вайной для Беларусі, вайной паміж савецкім сталінізмам і нацызмам, нямецкім нацызмам. І беларусы сталі проста абсалютна знаходзіліся, жылі на арэне гэтай вайны, ну і все, што адбывалася ў гэту вайну, найбольш перажывалі менавіта яны. І можна сказаць, што гэта важна з такога, ну, фармальна нацыянальна-дзяржаўнага пункту погляду, а потым вот казаць пра то, што гэта была трагедыя для людзей. Трагедыя людзей таксама гэта важная падзея з пункту погляду дзяржаўнасці Беларусі. Колькі згінула у тыя часы. Дарэчы, калі ўжо закранулі гэтую тэму перахода вот з з'яднання Беларусі да другой сусветнай вайны, і вы сказалі пра тое, што вот на тэрыторыі Беларусі вот пракацілася гэтая вайна. Гэта была наша вайна ці не? Вот я чаму так кажу, таму што вот узнікла такая нечаканая тэза, якую закінуў учора Александр Лукашенко, пра тое, што вот і вайна 1812 года, і Першая сусветная вайна, і Другая сусветная вайна, гэта былі не нашы войны, не беларусаў, на што вельмі абурыўся прэм'ер-міністр России Дмитрий Медведев. Типа, як так, не наши войны, мы ж тут вот наши дзяды воевали, вызволяли свою родную землю, а раз свою землю вызволяли, значится, наша война. Все ж таки вот и 39-й, и вот Першая сусветная, и Другая сусветная, вот с вашего пункту гледжання, для беларусаў, это были наши войны ці не? Ну, ведаеце, наогул цяжка казаць, што такое наша вайна. Это што, вайна, якую развязала Беларусь? Ну, нават калі дзяржава беларуская развязвае супраць кагосьці война, ну, цяжка ўявіць такую сітуацыю, але можа быць, то я не лічу, што гэта будзе наша вайна для беларусаў. Наогул не зразумею гэтага тэрміна наша вайна. Што датычыць сітуацыі беларускай, то, канешне, яшчэ раз скажу, што гэта была папросту была страшная крывавая бойка паміж сталінізмам і гітлерызмам. Тут беларусы аказаліся папросту ахвяры гэтай вайны. Ну, праўда, можна казаць пра тое, што гэта ахвяра ў пэўны момант выконвала розныя ролі, бо калі казаць пра дзейнасць савецкіх партызанаў, такая неадназначная, б сказаў, дзейнасць у гады вайны, то тут і рэпрэсіі можна прыгадаць, нейкія іншыя справы, і нейкі момант беларусы вельмі актыўна ўдзельнічалі ў гэтай вайне, дарэчы, з розных бакоў ўдзельнічалі ў гэтай вайне. Але мне нагул не вельмі хочацца каментаваць тое, што гаворыць наш прэзідэнт. От тэма партызаншчыны мяне таксама яна вельмі хвалюе, таму што, скажем, моя бабуля, якая жыла тут вот недалёка пад Мінскам у вёсцы, да партызанаў было стаўленне рознае, скажем так. Іх часам баяліся не менш, вот калі што прыйдуць партызаны з лесу, не менш, чым вот праедзе там які-небудзь нямецкі атрад. Наколькі зараз вот сёння у сучаснай Беларусі бяспечна, небяспечна, ну, уже не з пункту гледжання вот бяспекі, што цябе там у турму за гэта забяруць, а вот твайго можа быць стаўленне да цябе, калі ты пачнеш гаварыць, што і партызаны-то былі розныя, і рабавалі, і забівалі, і гвалтавалі мірнае насельніцтва сваіх жа суайчыннікаў. Я пра гэта ўжо даўно кажу. Ну, правда, моя аўдыторыя вельмі абмежаваная. А наконт Беларусі як партызанскай рэспублікі, то памятаю сваё ўражанне, калі пачаў займацца вуснай гісторыяй. Рабілі мы першыя экспедыцыі, і ў меня са школьных часоў гэты тэрмін партызанская рэспубліка, тэрмін быў звязаны з тым, што партызаны вось унеслі велізарны ўнёсак, зрабілі там перамогу над нацызмам і гэтак далей. І я разумеў, што гэта вот менавіта таму партызанская рэспубліка. Калі ж з людзьмі пачалі пра гэта размаўляць, то людзі смяяліся, і людзі разумелі па-іншаму партызанская рэспубліка. Яны разумелі партызанская рэспубліка, у якой пасля вайны пачалі практычна на ўсіх пасадах сядзелі партызаны. І што-небудзь сказаць негатыўна пра партызанаў было папросту немагчыма. У іх было зусім іншае разуменне партызанскай рэспублікі. Што датычыць ўсёй гэтай неадназначнасці, то я калісьці, пачынаючы сваю працу, то лічыў, што ёсць розніца паміж заходняй Беларусю і ўсходняй Беларусю. Наконт партызанскай вайны,
што вось ну недзе яна магла быць такой больш жорсткай, мела рысы грамадзянскай вайны, там в іншым рэгіёне Беларусі павінна была быць больш там, скажем так, ну менш такой рысаў нейкай грамадзянскай вайны на ўсходзе Беларусі, дзе там Савецкі Саюз, савецкая ўлада была на 30 гадоў больш там. Але потым аказалось, што няма розніцы. Розніцы няма, і людзі так, в прынцыпе, разумеючы, што важнасць таго змагання супраць нацызма увесь час урэшце рэшт сказалі пра тое, што вельмі часта сапраўды баяліся партызанаў. Баяліся партызанаў, таму што гэта была ўлада чалавека са зброяй. І тут нават не важна было, гэты чалавек быў у нейкай форме, то есть маю на ўвазе нейкія дыверсійныя атрады закінутыя там з усходняга боку лініі фронта, ці там свае былі мясцовыя, нават сваіх мясцовых баяліся больш звычайна. Але это была сітуацыя, калі папросту панаваў чалавек са зброі, і ніякага абмежавання не было. Дарэчы, тут не толькі пра вусныя ўспаміны можна казаць. Дастаткова зазірнуць у матэрыялы фонда ЦК КПБ Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь. Тыя матэрыялы звязаны з партызанскім рухам. Там вельмі шмат дакументаў пра то, як судзілі тых партызанаў, расстрэльвалі іх там за гвалт, за нейкія іншыя папросту злачынства ў тыя часы. Ну, але з іншага боку таксама я б не хацеў так, каб адназначна толькі такая негатыўная, чорная нейкая карціна жыцця партызанаў была прадстаўленая мной, таму што, напрыклад, у Слонімшчыне, дзе ў 2005 годзе мы рабілі экспедыцыю, людзі казалі пра капусцінцаў, напрыклад, і пра мясцовых зайцаў. Я спачатку не мог зразумець, што за капусцінцы, што за зайцы. Зайцы аказаліся, што быў мясцовы атрад пад камандай Зайцева. Яны папросту рабавалі людзей. З немцамі практычна не сутыкаліся. Аднойчы толькі разграмілі нямецкі абоз, які быў на тэрыторыі вёскі, і схаваліся ў лесе. І ледзь-ледзь там проста нейкім цудам гэта вёска не застала спалена разам з людзьмі. А капусцінцы гэта была брыгада капусты, такая вядомая брыгада, якая рабіла свой рэд у свой час, якія абсалютна дысцыплінаваны, якія прайшлі праз вёску. І немагчыма было, нават ім забаранялася прасіць у людзей нейкую ежу ці нешта яшчэ. І было такое стаўленне, што ёсць такія сапраўдныя партызаны, якія ваююць з немцамі, ёсць дысцыпліна, а ёсць тыя, як тыя зайцы, якія папросту бандытствуюць. Такім чынам, ўсё ж такі больш даверу да вуснай гісторыі звычайных беларусаў, чым да афіцыйнай гісторыі, якую там у кніжках ці там падручніках даюць. Цяжка сказаць, таму што традыцыя, на жаль, беларускай памяці, то, што нямецкі даследчык Ян Асман называе камунікатыўная памяць альбо памяць пакаленняў, такая дзіўная традыцыя, недобрая традыцыя, то, што вельмі часта ў сям'і не дзеляцца памяццю. Дзяды і бабулі не распавядаюць сваім дзецям, унукам пра тое, што яны, напрыклад, перажылі ў гады вайны. У нас часта былі сітуацыі, калі проста прыходзілі ўнукі і, раскрыўшы рот, слухалі, што бабуля гаворыць, і здзіўляліся, чаму нам пра гэта не кажаш. Они гавораць таму, што такая страшная памяць. Дарэчы, тут Беларусь очень моцна вельмі адрозніваецца ад Польшы, дзе ёсць сямейная традыцыя гістарычная, вельмі моцная, дзе гавораць праўду. І ёсць такая афіцыйная, я маю на ўвазе польскую народную рэспубліку тых часоў. Беларусі, на жаль, не дзеляцца, і мне здаецца, што большасць тых унукаў, праўнукаў, якія маглі б даведацца сваіх сваякоў, нейкую іншую, не падручнікавую, не тую праўду пра партызан, якую можна ўбачыць у юбілейных фільмах беларускага тэлебачання, папросту гэтага не ведаюць ту афіцыйную, прадстаўленую там у музеі Вялікай Адчыннай вайны, напрыклад. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што для вас у студыі працуе Зміцер Лукашук і мой сённяшні госць, доктар гістарычных навук Александр Смалянчук. Мы гаворым пра яго новую кніжку «За першымі саветамі». Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час.
Суд Савецкага района Мінска разглядае крымінальную справу Андрэя Качура, былога намесніка начальніка аднаго з управленняў цэнтральнага апарата следчага камітэта. Пракурор і абвінавачаны з адвакатам прасілі зрабіць працэс закрытым, аднак суддзя Александр Воўк адмовіўся. Качура вінавацяць у падбухторванні дадачы хабараў па меры $25 000 за закрыццё крымінальнай справы. Ён страціў сваю пасаду сёлета ў лютым, але не быў узяты пад варту, знаходзіцца пад падпіскай пра нявыезд і прыходзіць у суд. Дэмакраты ў палаце прадстаўнікоў Кангрэсу ЗША сёння апублікавалі першыя стэнаграмы паказанняў, дадзеных у рамках працэдуры імпічменту прэзідэнта ЗША Дональда Трампа. Пра гэта паведаміў камітэт па выведцы палаты прадстаўнікоў. З кожным новым інтэрв'ю мы даведваліся ўсё больш пра спробы прэзідэнта маніпуляваць рычагамі ўлады ў мэтах атрымання асабістага палітычнага кантролю, гаворыцца ў заяве кіраўнікоў камітэтаў палаты прадстаўнікоў па выведцы, па наглядзе і па замежных справах. У рэйтынгу Freedom House Беларусь знаходзіцца сярод краін з несвабодным інтэрнэтам. Мы апынуліся на 48-м месцы з 60. Побач з намі Расія, Кітай, Казахстан, Азербайджан, Сірыя, Венесуэла і Куба. Справаздача міжнароднай праваабарончай арганізацыі ахоплівае леташні перыяд. Пры складанні ўлічвалі інфармацыю пра выпадкі цэнзуры, блакавання сайтаў ды сацсетак, рэпрэсій супраць блогераў. Праваабаронцы ацанілі не ўсе краіны. Сярод нашых суседзяў часткова свабодная Украіна, цалкам свабодная Грузія і Арменія. Найлепшая сітуацыя са свабодай інтэрнэту ў Ісландыі, а найгоршая ў Кітайскай Народнай Рэспубліцы. Крышку пра надвор'е. Белгідрамет папярэджвае, што сёння ў дзень у асобных раёнах краіны ўзмацненне ветру да жоўтага ўзроўню небяспекі 15-18 метраў на секунду. У Беларусі 7 лістапада будзе цёплае надвор'е, да 15 градусаў цяпла. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас па-ранейшаму працуе Зміцер Лукашук і мой сённяшні госць, доктар гістарычных навук Александр Смалянчук. Яшчэ раз вітаю, спадар Александр, і я нагадаю, што сёння спадар Александр у Мінску прэзентуе сваю новую кнігу, якая мае назву «За першымі саветамі». Гэта такая вусныя ўспаміны жыхароў Беларусі пра падзеі 1939-41 гадоў. Спадар Александр, ну вот давайте мы спачатку, каб адразу тым, хто нас глядзіць, сказаць, дзе сёння можна будзе паслухаць вашу і паглядзець на гэтую кнігу. Я спачатку скажу, што вот этот выраз, моя кніга адносна этой кнігі, он не зусім дакладны, зусім недакладны, таму што гэта кніга яшчэ мае ўкладальніка. Чалавек, які падбіраў гэтыя ўспаміны, працаваў з архівам беларускага архіва вуснай гісторыі, з фондам беларускага архіва вуснай гісторыі, гэта Ольга Іванова. У нас там прадстаўлены 107 фрагментаў успамінаў, 107 сведкаў, і большасць падабрала менавіта яна. Моя праца была праца рэдактара, фактычна. І казаць пра гэту кніжку, як моя кніга, ці кніга Смаленчука не выпадае, таму што ёсць Ольга Іванова, ёсць яшчэ 107 суаўтараў, фактычна. А можна гэта все ўбачыць сёння 18:30, гістарычная майстэрня, вуліца Сухая. Сухая, 25. Вусныя ўспаміны. Мне даволі, Я сабе ўяўляю, як это так ўсё выглядае, калі чалавек, там унук прыходзіць да бабулі і кажа: бабуля, а раскажы мне, я не ведаю, там, як ты там у маладосці сваёй там падчас вайны там партызаніла, ці хавалася ад партызан, ці дапамагала там якім-небудзь там салдатам, і бабуля пачынае распавядаць. А як это насамрэч выглядае? Вот ці лёгка сабраць? Сабраць даволі складана. Хоць калі я пачынаў всю гэту працу, то быў здзіўлены тым адкрытасцю беларусаў. Адкрытасцю, бо, правда, пачыналася ў канцы 90-х гадоў, некаторыя тэмы людзі баяліся пра іх казаць, але потым трошачкі пагаворыш казалі і пра іх. Сёння ўжо такога страху практычна няма. Сёння проста праблема ў тым, што ўсё менш і менш людзей. Апошнія 5-6 гадоў проста тыя пакаленні, народжаныя 20-30 гады, проста вельмі масава адыходзяць ад нас. Сведкі папросту знікаюць. Ну, а вось той прыклад, які вы прывялі, прыходзіць унук і пытаецца, это, конечно, не вусная гісторыя, таму што ёсць свая канцэпцыя, ёсць розныя канцэпцыі вуснай гісторыі. Мы працуем, рэчышчы, канцэпцыя распрацавана нямецкімі даследчыкамі, так Габрыэль Розенталь, ды іншыя, это аўтабіяграфічная нарацыя.
Мы, калі нас цікавіць, напрыклад, 39-й год той же, мы ніколі не ідзем да чалавека і з пытаннем «Раскажыце пра 39-й год». Мы прыходзім і просім папросту расказаць сваё жыццё. Мы слухаем аповедь чалавека пра сваё жыццё, такая аўтабіяграфічная нарадка, якая вельмі цікавая, таму што вельмі рэдка бывает звычайна так, што вельмі рэдка чалавека, з якім мы размаўляем, хтосьці пытаў пра яго жыццё, і камусьці ўсё сваё жыццё, пачынаючы з сваіх дзядоў, бацькоў, ён распавядаў. А мы пачынаем якраз з бацькоў гэтага чалавека. І мы абсалютна не прымушаем, не выклікаем гэту тэму 39-й год, на першым, другім этапе размовы. Калі чалавек будзе казаць пра яе, так званы, як я это называю, невымушаны аповед, цудоўна. Але на пачатку папросту слухаць і невербальна заахвочваць чалавека распавядаць. Чым менш пытанняў, тым лепш, таму што вельмі часта фармуліроўка пытання на падштурхоўвае да пэўнага адказу, а лепш проста не ўмешвацца. І толькі на другім, трэцім этапе пачынаем задаваць удакладняючыя пытанні. І калі, напрыклад, чалавек да гэтага часу нічога не сказаў пра 39-й год, можам у канцы запытаць пра тое, што ён памятае пра 39-й год, пра восень 39-го года, пра першых саветаў. То есть это такі навуковы метад, які, в прынцыпе, это метад інтэрв'ю распрацавана в основном сацыялогіі. І вусныя гісторыкі карыстаюцца гэтым метадам. Каб найменш той, хто бярэ інтэрв'юер найменш умешваўся ў аповедь чалавека. Я разумею, вот, скажем, калі Светлана Алексеевич пісала свае кнігі, скажем, пра Афганістан, там, цынкавыя хлопчыкі, да прыкладу, то есть яна размаўляла з людзьмі, якія, вот колькі гадоў там толькі як з таго Афганістану вярнуліся, то есть невялікі прамежак часу прайшоў. Ад тых падзеяў 39-го года, ужо, скажем, на момант 2001 года, калі вы пачалі збіраць гэтыя вусныя гісторыі, ужо шмат часу прайшло. І калі вы вот на падставе гэтых аповедаў сталых людзей пачынаеце вот нейкую там, я не знаю, гістарычную праўду сваю здабываць, вам могу сказаць: слухай, вот табе там нейкая ўжо старая бабця нагаварыла невядома што, у яе, можа, ўжо там усё пераблыталася ў галаве, можа, ад старасці ўжо там не ведае, што кажа, а ты тут гісторыю нам з гэтага лепіш. Вот было такое ці не? Як можна ўвогуле ставіцца, наколькі сур'ёзна да такіх аповедаў? Пытанне, якое меня таксама весь час турбуе, хоць калі я чую гістарычная праўда, я весь час бунтую супраць гэтага, пратэстую супраць гэтага выраза, хоць здаецца доктар гістарычных навук, і пра што ж я там пісаў, як не пра гістарычную праўду. Это гісторыя такая рэч, якая нараджаецца часта ў сутыкненні розных поглядаў, розных праўдаў. Іх можа быць сотня пра нейкую падзею. І адной праўды вельмі цяжка прэтэндаваць на нейкую адну праўду. Што датычыць вось спецыфікі, яшчэ раз спецыфікі, калі казаць вуснай гісторыі, ты расказы бабці там ці дзеда старога, той, што было там 70-80 гадоў таму, тут, па-першае, трэба адзначыць, што вельмі часта ў старых людзей вельмі добрая памяць пра падзеі, якія былі вельмі даўно. Часта не могуць спомніць, што ўчора рабілі, ці што сёння раніцай на сніданак елі. А там памяць вельмі добра. І потым я кажу, што ёсць пэўная такая тэхналогія выклікання гэтых пытанняў, нават выклікання гэтых аповедаў, нават без пытанняў. І, напрыклад, вот, каб выдаць гэтую кніжку, дзе 107 аповедаў, мы праглядзелі значна больш гэтых аповедаў, успамінаў, і наогул у фондзе архіва беларускага архіва вуснай гісторыі знаходзіцца 1400, здаецца, зараз успамінаў. То есть это выборка, и это не выборка, причем с некой такой закладенной концепцией. Вот мы покажем, что белорусы не приняли совет. Абсолютно не. Мы просто выбирали все тое, найбольш такие цікавыя, ці найбольш такие, грунтоўныя, можа, фрагменты 39-го года, дзе люди просто загадывали про гэтыя падзеі. Вось и все. Я уже чуў такі абвінавачанні ў свой адрес, што прадмова, якую напісаў, такая на ідэалагізавана ў сэнсе такім, антыкамунізма, антысталінізма нейкага. Але гэта прадмова, яна нарадзілася папросту ў выніку працы з тымі, калі я чытаў адабраныя фрагменты, аналізаваў іх і пісаў прадмову не перад пачаткам кнігі, а ўжо пасля гэтай кнігі. Калі размаўляць вельмі доўгі час, і калі сярод тваіх рэспандэнтаў 100, 200, 300 чалавек, то можна прэтэндаваць на нейкае набліжэнне да той гістарычнай праўды. Нават не то, што набліжэнне, я б сказаў так, што вусная гісторыя — гэта не столькі гісторыя пра нейкія факты. Гэта гісторыя хутчэй пра ацэнкі гэтых фактаў, пра стаўленне людзей да гэтых фактаў, да нейкіх падзеяў, пра то, які сэнс гэта людзі гэтаму надаюць.
І мяне, напрыклад, заўсёды ўражвае, калі размова ідзе звычайна, калі чалавек просто распавядае сваю біяграфію, чалавек там 20-30-х гадоў нараджэння, то аказваецца, што галоўная падзея ягонага жыцця гэта вайна. Былі розныя іншыя падзеі, але ў гэтых аўтабіяграфічных аповедах самае вялікае месца займае звычайна вайна. І пры гэтым, калі ў нас у такой, можна казаць, афіцыйнай культурнай памяці в Беларусі сёння і в Расіі это найбольш відавочна, што такое вайна. Вайна гэта перамога. Вайна гэта перамога, і вайна гэта яшчэ прыгоды, дзе такія шмат такіх вось разумных, такіх таленавітых, моцных хлопчыкаў там перамагаюць ворага. А для людзей вайна гэта трагедыя. Это заўсёды ідзе суджэнне вайны. Прычым няма нават звычайна няма нейкага жадання адпомсціць камусьці, там кагосьці асудзіць, нават тых немцаў шкадуюць людзі. Можам паўтарыць, гэта не пра беларусаў. Што не это лозунг, які там зараз ужо год як вельмі актыўна ў Расіі. Можам паўтарыць падзеі типа там 45-й год. А не, безумоўна, не. Я думаю, што это не пра расіян таксама. Это хутчэй пра палітыкаў расійскіх. На машинах, на сваіх, на звычайных, прычым такіх пішуць звычайныя. Тых, хто не перажыў, то так, а тых, хто перажыў, думаю, ніколі так не скажуць. Тым не менш, калі ўсё ж такі вяртацца да гэтай кнігі падзеі 39-41 года, асноўная частка рэспандэнтаў, і тых асноўная частка, хто са сваімі аповедамі патрапіў у гэтую кнігу, гэта былі жыхары заходняй Беларусі? Так, пераважна гэта, я зараз не магу сказаць, трэба паглядзець прадмову, ўжо не памятаю. Большасць паходзіла з заходняй Беларусі, безумоўна. Трэба сказаць, што ёсць адрозненне ў працы вуснага гісторыка заходняя-ўсходняя Беларусь. Адрозненне, якое, між іншым, звязана з тым, што ураджэнцы заходняй Беларусі, яны неяк з імі лягчэй размаўляць. Яны больш распавядаюць. І, магчыма, гэта проста праблема таго, што да так званых усходнікаў цяжэй можа дабрацца. Але я весь час думаю пра тыя лішнія дадатковыя там 25-30 гадоў савецкай улады. Пра тую адукацыю, якую людзі атрымлівалі ў савецкай Беларускай рэспубліцы. І адукацыю, якую атрымлівалі ў Польшы. І тое выхаванне, якое было ў Польшы, якая была абсалютна не беларускай дзяржавай, але была дэмакратычнай еўрапейскай дзяржавай у тыя часы. І для мяне гэта звязана адно з другім вельмі звязана. Ураджэнцы заходняй Беларусі гэта сапраўды вельмі часта такі незмушаны аповед на 30-40 хвілін, калі проста слухаеш. Вельмі часта размовы з усходнікамі гэта пытанне-адказ. І тая методыка, пра якую я казаў на пачатку, і вельмі цяжка бывае вытрымаць на ўсходзе Беларусі. І таму так атрымалася, у нас шмат экспедыцый было на ўсходняя Беларусь, але тут яшчэ ёсць адзін момант, можа, самы галоўны, так, калі не казаць пра гэтыя асаблівасці, той, што 39-й год ва ўсходняй Беларусі папросту не заўважылі і не зразумелі. Для іх вайна пачалася ў 41-м годзе. І пытанне, напрыклад, такое прынцыповае пытанне, калі пачалася вайна, усходняя Беларусь заўсёды скажа, што гэта чэрвень 41-го года напала нацысцкая Германія. Заходняя скажа, што гэта верасень 39-го года, прыход чырвонай арміі. Нават людзі, якія жылі на мяжы, не зразумелі, на мяжы з усходняга боку, з боку БССР у 39-м годзе, не зразумелі, што адбылося. Была нейкая вайсковая частка і зышла. Яны папросту не адчулі, што пачалася вайна. Заходнія беларусы адчулі. Для іх гэта сапраўды падзея, якая проста ўнесла карэнны пералом у іх жыццё. Так, безумоўна, таму што не на ўсход жа танкі пайшлі. У 39-м годзе маецца на ўвазе, а на захад, і таму вайна-то пайшла туды, і, безумоўна, гэта адбілася, мела значэнне вялікае менавіта для жыхароў заходняй Беларусі. І ўсё ж такі, калі аналізаваць тыя тэксты, якія трапілі, якія не трапілі ў гэтую кнігу, але аповеды тых людзей, якія пераважалі эмоцыі, апроч таго, што не дай Бог вайна. То есть стаўленне да першых саветаў. На пачатку вельмі пазітыўная. Тут трэба сказаць, што, в прынцыпе, ніводная беларуская партыя, якая існавала яшчэ ў міжваеннай Польшы, не падтрымлівала, выступала супраць, выступала за уз'яднанне беларускіх земляў, не падтрымлівала польскія ўрады і польскую палітыку у тыя часы. І беларусы адчувалі сябе людзьмі другога гатунка. Это сапраўды так. На пачатку гэта радасць. Это радасць, свае прыйшлі, нашы прыйшлі, рускія прыйшлі. Тэрмін беларусы практычна не існуе, но вось рускія прыйшлі, свае прыйшлі. І тут яшчэ вельмі важную ролю адыграла памяць тых людзей, якія ў Першую сусветную вайну былі ў бежанстве ў Расіі.
1915 год, велізарная маса беларусаў, па некаторых дадзеных 2,5 мільёна чалавек з заходняй Беларусі былі фактычна выгнаныя в беженства ў Россию, і захавалася памяць пра тую багатую Россию, добрую Россию, якой яна была да рэвалюцыі бальшавіцкай. Але потым грамадзянская вайна все гэта перакрэсліла, людзі вярнуліся назад, але памяць пра тое, што Россия такая багатая, там малочныя рэкі там і з кісельнымі берагамі засталося, і спадзяваліся, што будзе тое ж самае. Польская прапаганда весь час сказала пра калгасы, пра рэпрэсію, гэта не верылі. І было сапраўды адчуванне, гэта з кім не паразмаўляеш, на пачатку гэта радасць і вельмі хутка расчараванне. Вельмі хутка гэта як? Ну, месяц там, 2 год. Месяц, звычайна месяц. Там, ну, цяжка тут казаць, таму што такія нейкія храналагічныя рамкі не вызначаць. Але вот сказаўшы пра гэтую радасць, людзі адразу пачынаюць казаць пра тое, што але што адбываецца потым? Адбываецца потым тое, што рэпрэсіі пачынаюцца адразу. Арыштоўваюць людзей незразумела за якой нагоды арыштоўваюць людзей. Людзі папросту знікаюць. Людзі пачынаюць баяцца папросту дзеліцца нейкімі думкамі, нават у самым вузкім коле. Гавораць, і сцены маюць вушы. Уводзяцца новыя падаткі. Ну і шмат чаго іншага просто. І нейкі момант праходзіць, там нейкі час, і людзі пачынаюць шкадаваць ужо той Польшы. Ёсць такія настроі, сапраўды. А нехта нават сказаў так, што 20 гадоў Польша нас паланізавала, не зрабіла нічога. Не атрымалася. Саветы гэта за месяц зрабілі. Таму што людзі папросту адчулі прыход гэтай таталітарнай дзяржавы, дзе жыццё чалавека нічога не каштавала. Это адно другое, што ўбачылі, як выглядае чырвоная армія. А выглядае она так, як не можа выглядаць армія нейкай супердзяржавы. Таму што гэта была брызентавы абутак быў, там і нейкія іншыя рэчы, якія адмоўна адразу негатыўна ўражвалі людзей. І тое, што тыя салдаты папросту нават яны баяліся браць нават ежу на пачатку, таму што падобна была прапаганда, што іх зараз атруцяць гэтыя палякі там. Баяліся, былі маларазмоўныя там. Ці наогул нехта займаўся такой ідыёцкай фактычна прапагандай, там я згадваю, правда, это не ў нашай экспедыцыі, але іншых распавядалі пра то, як салдату, які весь час сказаў, што ў Савецкім Саюзе ўсё ёсць, нехта запытаў, а памаранчы у вас ёсць апельсіны? Той адказаў, што ёсць, на заводах робяць у 4 смены. Все ёсць у Савецкім Саюзе. Такое адчуванне і ад вусных гісторый было, як ад чытання кнігі Сергея Пясецкага «Запіски афіцера Чырвонай арміі». Так, а дарэчы, вельмі часта падобная сітуацыя, падобныя аповеды былі. То есть зразумела, што Пясецкага такая уже гратэск фактычна, такі, нават не іронія, а такі вельмі моцны гратэск, як це выглядала, але падобныя сітуацыі былі. Я нагадаю, што сёння 18:30 у Доме гістарычнай памяці на вуліцы Сухая, 25 будзе прэзентацыя гэтай кнігі за першымі саветамі. Вельмі раю наведаць, я там буду таксама. На заканчэнне. Мы з вами блізка пазнаёміліся, скажем так, па творчай падчас дыскусіі з нагоды перапахавання Каліноўскага. Ось вырашана канчаткова, 22-го будзе перапахаванне ў Вільні. Вы задаволены, што менавіта так вырашылася гэтае пытанне, што не перавезлі парэшткі ў Мінск? Ну, не то, что я задоволен, разумеется, просто по-іншаму быть не могло. Потому что, ведаеце, ну, мы дискутовали, але, ну, якая может быть дискуссия? Литовский урад, Литовская державная комиссия могла перадать парэшткі беларускай державной комиссии. Она не могла перадать парэшткі прыватным особам. Тут просто, конечно, в идеале, я, здаецца, и казаў на той дискуссии, что я таксама за тое, каб Каліноўскі быў у Беларусі. Но але на сённяшні дзень я не бачу магчымасці для гэтага. Я абсолютно не веру, што сённяшні беларускі ўрад можа ушанаваць і памяць пра Каліноўскага і знайсці магчымасць неяк яго так па-чалавечы просто пахаваць у беларускай зямлі. Дзякуй вялікі. 22 лістапада ў Вільні будзеце? Абавязкова. Уже 21-го буду. Такім чынам, сёння 18:30 Сухая 25, кніга за першымі саветамі і размова з Алесем Смаленчуком. 22 лістапада Вільня, перапахаванне Кастуся Каліноўскага.